Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. В ефірі новини «Час місцевий», у студії Сергій Пахомов і головне сьогодні. 50%. Такая знижка на проезд у техниках региональных линий будет дзейнічаць з 1 мая для пенсионеров. Парадак у сям'і – гарантыя агульнай бяспекі. Падчас рэспубліканскай акцыі «Дом без насилия» у рэгіёне былі праведзены рэйдавыя мерапрыемствы. Парад прафесій. 1 мая у Маладзечні адбудзецца абласное свята працы і 115-годдзя прафсаюзнага руху Беларусі. 50%. Такая знижка на проезд у техниках региональных линий будет дзейнічаць з 1 мая для пенсионеров. Магчымасць карыстацца выгодным тарыфам працягнецца падчас сезонных сельскохаспадарчых работ, а гэта аж до конца верасня. Льготы не прадастаўляюцца пры праездзе у техниках региональных линий бизнес-класса, а таксама пры праездзе у техниках гарадскіх линий, а дзейнічаюць толькі на чыгуначны транспорт эконом-класса. Каб купіць квіток са знижкой, неабходна пацвердзіць статус пенсионера, а менавіта прад'явіць кассіру арыгінал пенсійнага пасведчання. Гэты ж дакумент абавязкова неабходна мець з сабой падчас паездкі. Больш за 20 тысяч літраў кантрафактнага масла выявілі супрацоўнікі Маладзечанскага міжраённага аддзела фінансавых расследаванняў. Злачынцы прадавалі нафтапрадукты, прад'яўляючы фіктыўныя дакументы на тэрыторыі, якую бралі ў арэнду. У ходзе правядзення праверачных мерапрыемстваў аператыўнікі затрымалі партыю немаркіраванага кантрольнымі знакамі тэхнічнае масла ў металічных бочках. Агульны кошт склаў больш за 192 тысячы беларускіх рублёў. Гаспадары прадукцыі не змаглі прадаставіць у орган фінансавых расследаванняў дакументы, што пацвердзілі б набыццё, збыт і захоўванне масла. Таму на тэхнічнае рэчыва быў накладзены арышт. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий в арендуемых обществом с ограниченной ответственностью гаражах было обнаружено немаркированное контрольными идентификационными знаками техническое масло в металлических бочках в общем количестве 23 200 литров. Должностными лицами общества с ограниченной ответственностью документов, подтверждающих приобретение, оприходование и хранение обнаруженных ТМЦ, представлено не было. Ответственность за указанное правонарушение предусмотрена частью 4 статьи 12.17 и статьей 12.35 Кодекса об административных правонарушениях Республики Беларусь. Справа о правапарушэнні была накіравана ў эканамічны суд Мінскай вобласці. Па выніках яе разгляду гаспадары кантрафакта прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці ў выглядзе штрафа на суму больш за 24 тысячы беларускіх рублёў. Парадак у сям'і – гарантыя агульнай бяспекі. Супрацоўнікі Маладзечанскага РАУС пільна сочаць за дабрабытам у сем'ях, што знаходзіцца на ўліку. Падчас рэспубліканскай акцыі «Дом без насилия» у рэгіёне былі праведзены рэйдавыя мерапрыемствы. Міліцыя сумесна з управленнем па адукацыі, псіханеўралагічным дыспансерам, тэрытарыяльным цэнтрам сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва і цэнтрам занятасці праверылі сем'і, прызнаныя сацыяльна небяспечнымі. Сёння гэта сем'і, дзе бацькі не выконваюць свае абавязкі па выхаванні, навучанні дзіцяці, злоўжываюць сваімі правамі, негатыўна ўдзельнічаюць на паводзіны дзіцяці, жорстка звяртаюцца з непаўналетнімі, а таксама, дзе непаўналетнія здзяйсняюць правапарушэнні і знаходзяцца ў неспрыяльных умовах. Такіх сямей у Маладзечанскім раёне зарэгістравана каля 200. За истекший период 2019 года наблюдается стабильная оперативная обстановка по предупреждению преступлений в сфере семейно-бытовых отношений. Однако наблюдается рост количества зарегистрированных правонарушений в сфере семейно-бытовых отношений по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Их зарегистрировано 465. Также наблюдается рост зарегистрированных тяжких и особо тяжких преступлений в сфере семейно-бытовых отношений от 1 в прошлом году до 10 в нынешнем. Акрамя рэйдавых мерапрыемстваў, супрацоўнікі міліцыі выступаюць па дадзенай тэматыцы ў працоўных калектывах, у школах падчас бацькоўскіх сходаў, працуюць сямейнымі скандалістамі, такім чынам праводзячы прафілактыку правапарушэнняў у сферы сямейна-бытавых зносін. Свята адзначылі пажарам. 28 красавіка вечарам паступіла паведамленне аб узгаранні нежылога дома ў аграгарадку Аляхновічы. Да месца пажару накіраваліся 6 адзінак тэхнікі. Па прыбыцці выратавальнікаў дом гарэў адкрытым полымем знутры, а дзверы былі зачынены на замок. Аднапавярховы драўляны дом знаходзіцца на балансе раённага жыллёвага рамонтна-эксплуатацыйнага ўпраўлення «Камунальнік». Пабудова не электрафіцыравана, аўтаномны пажарны апавяшчальнік не ўстаноўлены.
У выніку пажару дом выгараў знутры, пацярпелых няма, памяшканне для пражывання непрыдатнае. Прычыны пажару ўстанаўліваецца. Разглядваемая версія – неасцярожнае абыходжанне з агнём ці падпал. Маладзечанскі філіал Мінскае абласное агенцтва па дзяржаўнай рэгістрацыі і зямельным кадастры 4 мая з 9:00 до 15:00 праводзіць дзень адчыненых дзвярэй і ажыццяўляе бясплатнае кансультаванне па пытаннях ацэнкі і дзяржрэгістрацыі нерухомасці, правядзення здзелак з ёй, вырабу тэхпашпартоў, устанаўлення або аднаўлення межаў зямельных участкаў. Папярэдні запіс па тэлефоне 58 07 23. Шанс на жыццё. У Маладзечні ствараецца грамадскае таварыства па ахове беспрытульных жывёл. Хутка новае аб'яднанне атрымае афіцыйны юрыдычны статус, а пакуль яго арганізатары і валанцёры сустрэліся з навучэнцамі Маладзечанскага дзяржаўнага політэхнічнага каледжа. Тэму працягне наш корэспандэнт. Праблема беспрытульных катоў і сабак не ўзнікла на пустым месцы. Шлях у бамжы для жывёл стандартны. На пачатку сям'ю бяруць маленькае шчаняце кацяня як жывую пацешную цацку. Потым, калі праблем прыбаўляецца, а гэта выгулка, выхаванне, уборка, трата ўласнага часу, яго проста выносяць на вуліцу ці завязуць у бліжэйшую вёску на самаабслугоўванне. Да бадзяжных жывёл людзі адносяцца па-рознаму. Нехта пакорміць, а нехта патэлефануе ў камунальнік, каб тэрмінова прыехалі і ўсыпілі. Валанцёры, якія арганізавалі таварыства па ахове братоў нашых меншых, прапановваюць свой варыянт вырашэння праблемы. Главная задача на сегодняшний день так, чтобы мы хотим избавить город от лишних животных, но путем стерилизации. Животные у нас не просто подбираются с улицы, не просто стерилизуются и не просто они там выбрасываются куда-то. Мы ведем каждое животное, значит, до конца. Мы его взяли на улице. Мы его стерилизовали, мы его пролечили, стерилизовали, обработали и ищем хозяев. Да? В большинстве случаев я вам скажу, что все животные пристраиваются. Многія гараджане цікавяцца, ці будуць ствараць валанцёры хаця б у перспектыве прытулак для братоў нашых меншых. Калі летам кошкі і сабакі яшчэ неяк знаходзяць сабе корм, то ў халодную пару года многія проста замярзаюць ад марозу, атрымліваюць траўмы, а вокны ў падвалы гаспадары на зіму зачыняюць. Пытаемся ли мы организовать приют? На сегодняшний день нет, потому что тогда у всех людей появится возможность, даже они не станут задумываться над тем, стоит ли что-то предпринимать самим, стоит ли пристраивать котенка или не стоит ли вообще тратить деньги на стерилизацию или кастрацию своего питомца. Ведь есть гораздо простой, то есть уже будет не безответственный, а будет ответственный поступок. Надо принести их к воротам нашего дома, то есть приюта. Поэтому на сегодняшний день, в ближайшие несколько лет даже, я думаю, что не планируется. Возможно, у нас коммунальник организует государственный приют, и тогда силами волонтеров мы готовы оказывать всяческую помощь и в кормлении, и в выгуле, и в пристройстве, и все остальное. Дапамагчы беспрытульным жывёлам можа, ў прынцыпе, кожны чалавек, незалежна ад узросту і прафесіі. Варыянтаў некалькі. Можна зазірнуць у ветлячэбніцу па вуліцы Валынца, 12 і пакінуць на так званым чароўным століку кармы, лекавыя прэпараты, ашэйнікі, папонкі. Можна раздаць лістоўкі, буклеты і візіткі. Можна проста расказаць сябрам і знаёмым пра работу таварыства. Навучэнцы політэхнічнага каледжа уручылі валанцёрам упакоўкі з кармамі, сабралі для аб'яднання пэўную суму грошай и выказали свои меркаванні в открытый микрофон. Сегодня мы узнали очень важный урок гуманного обращения с животными, что самое главное – это внимание. И мы очень бы хотели стать частью вашей организации и всячески его поддерживать. Я понял, что не надо сидеть и ждать, пока проблемы бездомных животных решат другие люди. Нужно брать и самому решать их. Таксама на сустрэчу з навучэнцамі прыйшлі кінолагі і гаспадар пароды сабак паўднёва-афрыканскі бурбуль. Расказалі моладзі пра выхаванне і трэніроўкі чацвераногіх сяброў, пра вернасць і рысы характару жывёл кожнай пароды. Паказалі госці, як сабакі ўмеюць выконваць розныя каманды, як адносяцца да незнаёмцаў. Гледачы, ў сваю чаргу, зразумелі, нават беспародныя шарыкі і барсікі могуць стаць вернымі сябрамі, калі людзі навучацца адказваць за тых, каго прыручылі. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.
Парад прафесій. 1 мая у Маладзешні адбудзецца абласное свята працы і 115годдзя прафсаюзнага руху Беларусі. Дэлегацыі з 23 раёнаў меншыны ў 10 гадзін 30 хвілін ускладуць кветкі да мемарыяльнага комплексу ў парку. Пасля ў 11 гадзін на цэнтральнай плошчы адбудзецца урачысты мітынг, прысвечаны прафсаюзнаму руху Беларусі і святу працы. Выступяць творчыя калектывы Маладзечанскага раёна. Будзе арганізаваны мотапрабег байкераў Сан-Сіці. Запрацуюць фонтаны. З 12:30 до 15 гадзін у парку культуры і адпачынку імя Перамогі гараджан чакае культурна-забаўляльная праграма з удзелам творчых калектываў і індывідуальных выканаўцаў Маладзечанскага раёна «Сонечны май». Выстава вырабаў майстроў-рамеснікаў, гульнявыя праграмы, цыркавыя забавы і на абардаж. Літаратурная праграма «Наш край сустракае 1 май», малюнкі на асфальце, беларускія гульні і танцы з этнаграфічным клубам «Кола». Таксама ў гэты дзень запрацуюць атракцыёны. Гісторыя 1 мая. Свята адзначаецца вясной, калі на вуліцы цёпла, свеціць ласкавае сонца, распускаюцца першыя лісцікі на дрэвах. У наш час гэта свята вясны і працы, якое мы звычайна адзначаем у коле сям'і і сяброў, выязджаем на прыроду, за горад. У старажытным Рыме ў гэты дзень ушаноўвалі багіню ўрадлівасці і земляробства, выдатную Маю. У Парыжы ў 1889 годзе на Кангрэсе інтэрнацыянала прынялі рашэнне, што 1 траўня гэта міжнародны дзень салідарнасці працоўных усяго свету. Пасля свята сталі адзначаць амаль у 142 краінах. У Расіі ён з'явіўся пасля таго, як вучэнні Маркса, Энгельса і працы Леніна атрымалі вялікую папулярнасць. У Савецкім Саюзе свята было афіцыйным і адзначалася штогод. Кожны год работнікі ўсіх прадпрыемстваў, навучэнцы школ і навучальных устаноў выходзілі на парад з транспарантамі, лозунгамі. Пасля распаду СССР 1 май стаў святам вясны і працы. Гэта ўсе навіны, што мы паспяваем расказаць вам. Адразу пасля кароткай рэкламы прагноз надвор'я, не пераключайцеся, да сустрэчы і ўсяго добрага.